У стародавней шоссе которые народы лишили зубром символом родной земли. Национальным брендом стали они для белорусов. Беларусь – сусветны лідер па колькасці еўрапейскага зубра каля 2000. Але так было не заўсёды. Пасля першай сусветнай вайны іх колькасць значна знізілася. Па рашэнні міжнароднага таварыства па выратаванні зубраў у 1946 годзе з Белавежы ў белавежскую частку пушчы былі завезены 5 зуброў. Белорусская пуща насчитывается на 1 января 2020 года 604 особи. Обитает 5 группировок: северная, северо-восточная, центральная, южная и юго-западная. Самая многочисленная – это южная группировка, порядка 180 особей. Увогуле гэтая жывёла са спакойным характарам. Для дзікага статка створаны вось такія падкормачныя пляцоўкі, якія карыстаюцца асаблівай папулярнасцю ў жывёл. Аб гэтым сведчыць колькасць слядоў на снезе і рацыён згодны з сезонам. Асаблівая увага да зубранят. На данных площадках специально построены кормовые дворики для зубров-сигалетков или годовалых зубров, которые могут сюда зайти и вкусно полакомиться. В данные дворики насыпается зерно, комбикорм, который закупается, также соль. Взрослый зубр сюда не может зайти. Ёсць і асобіны, якія жывуць у вальеры. Цікавая гісторыя звязана з важаком зуброў Борай. 3 гады таму ён прыбіўся да статка кароў у Кобрынскім раёне. Мясцовыя жыхары вызвалі навукоўцаў і жывёлу перавезлі. І вось уже некаторы час малады Бора гаспадарыць тут. Навукоўцы усміхаецца, характар у яго добры. Ён добрасумленна ахоўвае свой статак. Так што і сапраўды можна вызначыць у якасці сімвала наступнага года. Не падвядзе. Евгения Мороз, Алексей Рыбкин, телерадиокомпания «Брест».